Коллеги, починаем работу. Певно, вже всі зайшли, хто куди хотів. Я хотів сказати, що як пошанцювало чотирьом людям, а гэта мне і яшчэ маім троім калегам, якім не патрэбна было сябе прадстаўляць, то есть выкарыстаны адміністрацыйны ресурс. І такая у нас перавага аказалася. А так была рызыка, што, можа, да мяне б ніхто не запісаўся. А так, калі у праграме выстаўлены, значит, ёсць. Но тут некаторыя мяне ведаюць. Астатнім скажу, што мяне завуць Миколай Иванович Запруцкі. Да. Я профессор кафедры педагогікі і менеджменту адукацыі Акадэміі паслядыпломнай адукацыі. Яшчэ я кансультант дыстанцыйнага курса па актыўнай ацэнцы. Вот. Многие тут з прысутных, пэўна, вучыліся на дыстанцыйным курсе. Ну, а цяпер вот, можна было ўсю актыўную ацэнку ўзяць. І за 45 минут, нават менш, трошкі пра усе кампаненты гэтай тэхналогіі. Але вы ведаеце, што я падумаў, што лепш глыбей, але ўзяць вузкі кавалак. І, на мой погляд, вызначальным таким компонентом з'яўляецца мэта. А можа быць, гэта спрэчны тэзіс, можа быць нешта іншае. Давайте мы паспрабуем абмеркаваць. Вот мои координаты. Вы сюда можете писать письмы. Вот гэта эмблема тэхналогіі актыўнай ацэнкі. Ну і тут азначэнне, з якім, пэўна, многія знаёмыя. Вот паглядзіце, колькі кампанентаў актыўнай ацэнкі, нават не ўсе тут напісаны. Мы засяродзімся вось на гэтым, то, што выдзеліў таким шрифтом, толстым. Ну і постановка мэты на урок. Вось это вельмі важны такі момант. Я прашу вас паглядзець уважліва тут на два варыянты фармуліроўкі мэты по одной і той жа тэме. Основы молекулярно-кинетической теории. Да? Один наставник написал вот так мэту свою на урок, а другой наставник написал вот так. Что, на ваш погляд, большую корысть мае? Вы подумайте, калі ласка, и можете обмерковать поміж собой, калі вы уже познаёмились. А што лепш, як лепш пісаць мэту на урок настаўніцкую? Прадумаваць мэту. Можа, не ўсе пішуць планы урока, але прадумаваць, як лепш мэту, хто не піша. Калегі, каго з вас завуць Наталья? Наталья. О, Наталья. Вот. Я вас вызываю по жребию. Бачыце, ваше меркаванне, які больш варыянт вам прывабны? Мне первый. Чаму? Потому что здесь, во-первых, цель конкретна, да, то есть мы видим, что должны знать дети и что они будут уметь, да, то есть знание, умение, цель очень конкретная, да, и поэтому она вот и в конце урока, в принципе, мы можем проверить, да, знают они или не знают. Скажите, может быть, есть іншае меркаванне на гэты конт? Да, калі ласка. Згодны. Яна выміральная, дасягальная, учасце, абстракт. А гэта, як вы да гэтага ставіце? Гэта не падобна на мэту. Калі гэта не падобна на мэту, тады гэта што? Можа, задачы? Можа, вы пагодзіцеся са мной, калі я скажу, гэта дэкларацыя аб намерах настаўніка. Ён падэкляраваў, чым сам будзе займацца на уроку. Я так думаю, вы ведаеце, што галоўнае на уроку гэта праца дзяцей. Згодны? Вот я, калі працую з намеснікамі дырэктароў школ, то я ім кажу, што калі вы прыходзіце на урок да настаўніка, то садзіцеся не ззаду, а спераду, каб бачыць, што робяць дзеці. І я яшчэ ім кажу, вы назіраеце не за тым, што робіць настаўнік, а за тым, што робяць дзеці. Бо галоўнае на уроку гэта праца дзяцей. Пакуль што, на жаль, не так, як вы выбралі. На жаль, вось што ў нас назіраецца.
Сапраўды, я бываў на такіх уроках, калі 45 мінут прайшло, а настаўнік так і не ведаў, дзеці так і не ведалі, навошта яны прыйшлі на гэты урок. Навошта яны тут сядзяць? Скажыце, ці будзе тады ў гэтых вучняў матывацыя і адказнасць за навучанне, калі яны мэту сваю не ведаюць? Яны не ведаюць, навошта яны прыйшлі. Ну і яшчэ вот паглядзіце, што адметна для многіх урокаў у нашай краіне. Вот завершыўся конкурс «Настаўнік года», дзе я быў у журы. Вот Алена прыехала з 31-й школы горада Віцебска, і яе настаўніца па намінацыі фізіка, матэматыка, інфарматыка стала лаўрэатам. Ну, вот я ставіў ёй высокія балы, потому што яна сапраўды гэтага заслугоўвае. Так вот, у яе вось гэта на уроку было. Але былі такія конкурсныя урокі, фінал рэспубліканскага конкурса «Настаўнік года», а вось гэтага не рабілася. Ну, вот я прапаную вам глянуць такія крытэрыі ацэнкі якасці сфармуляванай мэты. І першы крытэрый тое, што настаўнік запісаў у сваім плане урока, ці адпавядае паняццю мэта. Які вы слоўнік не возьмеце, вы ўбачыце, што там напісана. Мэта – гэта плануемый вынік дзейнасці. Цель – это предвосхищаемый результат. Вот то, что я вам покажу вот далей у наступных слайдах, адпавядае гэтаму крытэрыю ці не. У токара мэта дэталь, якая адпавядае чарцяжу. У цырульніка мэта – гэта прычоска, якая задаволіць кліента, які дасць на чай, той, які другі раз прыйдзе, яшчэ сяброў прывядзе. І хутчэй за ўсё гэты цырульнік добра зарабляе. І мала зарабляе той цырульніка, якога мэта стрыгчы, пастрыгчы. З цэха трэба гнаць токара, якога мэта тачыць. І не аддавайце сваё дзіця рэпетытару, якога мэта рэпетыраваць, а давайце таму, которого не ніжэй за 80% на ЦТ. Не ідзіце да ўрача, якога мэта лячыць, залечыць, а ідзіце да таго, якога мэта здаровы орган. У любой дзейнасці чалавека больш паспяховыя тыя людзі, хто яшчэ не пачалі працу, уже дакладна ведаюць, да чаго яны жадаюць прыйсці. Так вот, ці зразумела, што праверяць на выхадзе з урока? Я памятаю, прыйшла да мяне Інна Віктараўна завуч на урокі, пытаецца, якая у вас была мэта. Я кажу, паўтарыць веды пра законы Ньютона. Ці зразумела, што на выхадзе з урока правераць? Не зразумела. Гэта была моя дэкларацыя о маіх намерах. Вот калі б настаўнік увогуле мэту не напісаў, у яго што-небудзь бы змянілася на уроку ці не? Вот калі я напісаў паўтарыць веды пра законы Ньютона, то хутчэй за ўсё на гэтым уроку тое самае было б, калі б я ўвогуле нічога не напісаў. Это фармальна. Вы, пэўна, ведаеце, фармальны исполненный для виду, для проверяющих. Отцепитесь от меня, у меня триединая цель записана. Калі дзеці будуць гэта ведаць, ці будзе іх арганізоўваць на дзейнасць? І ці магчыма, ці дасягальная? Так. Вот галоўныя крытэрыі, на мой погляд. І цяпер давайте паглядзім, які з гэтых варыянтаў адпавядае гэтым крытэрыям, ці які не. Тут мэта плануемы вынік дзейнасці. Ёсць вынік. Далей, калі я так напишу, то я думаю, я ведаю, што правераць на выхадзе з урока, правда ж? Больш таго, калі я так напишу, то я думаю не аб тым, што я буду рабіць на уроку, а што павінны рабіць дзеці, каб на канцы урока гэта змагчы зрабіць. А вот гэта не адпавядае гэтым крытэрыям. Магчыма, толькі можна за 45 минут паспець разгледзець, высветліць. Дарэчы, гэта высветлілі ўжо, можа, гадоў 100 таму назад. І запісана ў падручнікі, напрыклад, гісторыя фізікі. Да. Паглядзіце, як настаўніца напісала мэту па гэтай тэме. Скажыце, тое, што яна напісала, гэта мэта ці што гэта? Дать, ввести, она написала, что сама собирается делать. А мэта урока тут бачна, мэта плануемы вынік дзейнасці. Тут мэты нема. Адзінае, што яна не забылася, вот гэта напісаць і гэта. А скажыце, а можна за 45 минут активную жизненную позицию сформировать?
Наверное, нет. Это очень декларативно. Вельми декларативно. Сенсу в этих записах никакого. Ніякого. Это просто формальный подход, абы написать. А вот поглядите, что написала Алена Войтихович с города Полоцка. Когда я працаваў у Полоцкай гімназіі нумар 1, у класе в аудыторыі сядзела гэта настаўніца. А я у яе пытаюся, а скажыце, тое, што вы напісалі, і вам усё падабаецца? Ці які-небудзь пункт не падабаецца? Яна мне сказала, які пункт цяпер ужо, пасля таго, як яна перасмысліла, перасэнсавала, які ёй не падабаецца пункт. Як вы мяркуеце? Да, правильно. Яна сказала, вот гэты пункт я б поправила. Яна сказала, что я бы теперь написал так. К заканчэнню урока дети будут ведаць, что такое корень слова. Очень просто. Дарэчы, адкуль яна ўсё гэта бярэ? З вучебнай праграмы. Там ёсць раздзел «Вучні будуць ведаць, вучні будуць умець». А паглядзіце, што написала Алла Пазнякова. Класна написала, правда ж? А і адкуль яна гэта бярэ? З вучебнай праграмы. Будуць ведаць прадпасылкі, будуць умець. Вельмі канкрэтна. А яна маладзец, я апладзірую Алле Пазняковай з Бобруйска. Это яна пісала. Давайте цяпер падумаем над плюсамі і мінусамі такой пастаноўкі мэты, пра якую я гавару. Ну, вось такой. Я покажу спочатку добрые способы постановки мэты. Первый способ. У плане урока я пишу навучальная мэта урока. Навучальная мэта урока. И тогда вучні будут ведать правила, значения, формулу, уметь. И вот гэтыя уменні, якія прадугледжаны 10-балкай, ці, можна сказать, таксономіяй Блума, я і пералічваю. Будуць умець. І другі варыянт. Вучні змогуць. Прычым, звярніце ўвагу, вельмі добра, калі ў мэце ёсць колькасныя паказчыкі, гэта арганізуе дзяцей. Змогуць параўнаць, напрыклад, магнітна-электрычнае поле па наступных крытэрыях. Змогуць паспяхова выканаць тэст. А калі нехта не паспяхова, в канцы урока высветліцца і будзе карэкцыя. Змогуць вось гэта зрабіць, нешта абгрунтаваць, а вось для настаўнікаў замежнай мовы. Змогуць скласці дыялог 10 сказаў з выкарыстаннем наступных лексічных адзінак пра мінулае лета, пра падарожжа мінулым летам, напрыклад. Канкрэтна. І яшчэ вучні будуць валодаць спосабам. Напрыклад, адымаць лікі з пераходам праз дзесятак. Гэта першы клас ці другі. Лена, гэта першы клас ці другі? Першы клас. Паглядзіце, гэта добрыя спосабы пастаноўкі мэты. А цяпер давайте, на мой погляд, давайте глянем, вот, каб запомніць эту таблицу, у такім спосабе, які я вам показаў, якія плюсы і якія мінусы вы бачыце. Вы подумайте, калі ласка, 10 секунд. Яшчэ 50 секунд абмяркуйце з вашай суседкай ці суседам. Ці з вашай суседкай, ці суседам. Што ў левую колонку напісаць і што сюды? Подумайте. Час пайшоў. Скажите, а потом куды вы будете размещать эти фотографии? На сайте ищите. И Магуру? А, EdCamp. Да. Дякую. Ну, дякую. Нават, калі не паспелі, нічого страшного. А кого з вас зовут Інна?
Ці ёсць у вас Інна? О, Інна, калі ласка, вы назовите сюды плюсы. Да. Ну, першие гэтыя ўсе мэты, которые вы прывялі, яны адносяцца да тых навыкаў уменняў, которые павінны ведаць вучні. Потым гэтыя мэты канкрэтныя, яны абмежаваны ў часе і дасягальныя для вучня. Ясно. Суседка дапаможа. Дякую. Зразумелыя, каму вучням, калі іх паказаць, так? Вераніка, як вы мяркуеце? Можно я на русском? Да, Трудно на белорусском. можна. Плюсами, я считаю, каждая цель должна быть measurable and observable. Measurable – это измеряемое, observable – это наблюдательное. Это основной плюс, что два этих пункта выполняются. Тех целей, которые мы назвали. Что касается минусов, вполне возможно, так как это диагностические цели, вполне возможно, что вы к концу урока их и не достигнете. Вернее, ваши дети не смогут. То есть есть риск такой. Да, есть. Но если мы не достигнем и измерим в конце, и это станет ясно, что, тогда это уже и хорошо. То есть недостаток превращается в преимущество. Да. Ну, хто яшчэ заўважыў нейкія плюсы? Да? Вместе учитель и ученик работают вместе и знают, Вельмі важна, каб мэта і ў настаўніка і вучняў была адна. І калі гэта так, то тады урок можа атрымацца. Калі ў вучняў адна мэта, а ў настаўніка другая, то не так добра. Яшчэ якія перавагі? Да. Ага, паглядзіце, выконваюць гэтыя мэта, выконваючы функцыі крытэрыяў ацэнкі. То есть вось гэта крытэрыяў ацэнкі. Больш таго, паглядзіце, якая класная рэч адбываецца. Калі у дзяцей гэта мэта весь на партах, на паперках, напрыклад, то што адбываецца? На працягу урока дзеці суадносяць тое, што зрабілі, і падкрэсліваюць, вот гэта я ўжо ўмею, ці ставіць птушачкі. А чым я далей буду займацца? Ну, магчыма, і по-другому на дошцы напісана мэта. Я кажу, дзеці, што з гэтага вы ўжо ўмееце рабіць? Яны кажуць, вось гэта ўжо знаем. Я кажу, давайте праверым, і тут же даю заданне кантрольнае. О, точно ведаеце. Калі не, то карэкцыя, калі нехта не ведае. А далей я пытаюся, чым вы будете займацца? А дзеці кажуць, ежу понятно. А вот этот пункт, вот этот. А я говорю, флаг вам в руки, ветером парус, занимайтесь. Вот вы вельмі слушна, Леонид, сказали, что гэта яны такая мэта выконвае адначасова яшчэ функцыі крытэрыяў. І хто ўжо вучыўся актыўнай ацэнцы, бачыць, што тут мэта спалучаецца з наштубузу. Хто ведае, што такое актыўная ацэнка. 5 плюсаў. Да, вы многія плюсы назвалі. Значит, можно по ходу урока отсочивать, як мы наближаемся до мэты. И еще наприканцы урока вядома, что проверить, так что так само плюс. Еще важно, когда их ведают дети. Ну, а минусы наместник директора, ці проверяльщик с отдела адукации, может сказать, что так мэты пишет. Бо они ж привыкли, триединое, как бы, чтобы... То есть тут такие варианты поводин наставника. Не звяртаць увагу, то есть не рабіць так, як ім не падабаецца. Это першы варыянт. Ай, як працаваў, так і буду. Навошта мне непрыемнасць? І першы варыянт. Другі варыянт мець двойное дно. То есть на самой-то справе прадумваць мэту як канчатковы вынік, а для правяраючых пісаць так, як ім падабаецца. Калі у нас недосведчаны ёсць правяральшчыкі. Ну і яшчэ ёсць трэці варыянт, это узброіцца аргументамі и показать, что то, что вы робите, працуе на якость эдукации вучняў, на их мотивацию и отказность. Вы сами выбираете, какие вариант вы выберете. Простей рабіць тым настаўнікам, каго ёсць пераможцы олимпиад, яны абароненыя. Тады до них не чапляецца адміністрацыя. Яны абароненыя. Валентина, вы наместник директора. Я правильно кажу? Вы не чапляетесь, да? Не, ну, Валентина ведает, что такое активная оценка, я думаю, вы подтримливаете это. Так, это были добрые способы постановки мэты и... так, давайте еще крышку попрацуем. У вас, бачу, ёсць писать, я хоть паперу подрыхтовал.
Вот такое задание. Придумайте правила. А вы, вот, вы можете у троих. Вы сюда, Валентина, пересядьте. Вы так само можете. Вот будет группа, будет больше за всего мужчин. Вы придумаете правила работы с метами. Якими наставником пожадано кіравацца, каб мэта выконвала свою функцию, мотивующую функцию, контролирующую. Подумайте, вот цікавый спіс правил, я их вон там напишу, а потом вы поглядите на мои правила. Давайте попрацуем 4 минуты. Дякую, что вы погодились. Не поспели до конца. Колькі ёсць, паслухайте мяне, калі ласка. Няхай з кожнай групы скажа ўслых, што атрымалася тая з вас, ці той з вас, у каго раней наступіць дзень нараджэння. А прызнайцеся, калі дзень нараджэння. А у вас каго раней дзень нараджэння наступіць? А у вас? Красавик, значит, красавик. Наталья, я вас попрошу, вы пишите, Наталья, а Валентина будет говорить. Ну, послухайте, калі ласка, там вызначился секретарь, кто будет писать, и у нашей Валентины, якая приехала с города Борисова, у нашей Валентины есть уже несколько пропанов от своей группы, калі ласка. Ну, по-перше, мы лічимо, що мети, коли наставник складає, вони повинні бути досягальними на уроку. Досягальные. Пишите, да. Да. То есть адекватно розуміти, що зможуть виконати, а що... Достижимо, да. Дякую, другое. Так само наставники повинні використовувати термінологію свою наставницьку, а тих слов, які ви зрозуміли з учнем. Так, написать мету на мові учню. Так. А, ну ясно. Ясно. Додатково, что у вас, кого день рождения ранее? Вы не обмерковывали это? Ну, Леонид, вы... А як вас зовут, скажите? Юра. Юра, скажите, что у вас отрималось? Так, ну, у нас тут отрималося так. Ну, тут похоже было. Совместная постановка цели с учащимися, ну, опираться на предыдущий опыт. И, ну, тут, ну, на предыдущее знание, да, Так, и диагностировать результат у нас. Спасибо. Что у вас? Ну, мы тут июньские, Ага. так что... у меня громкий голос, я могу без микрофона. Мы
говорили о том, что, в принципе, при написании целей необходимо, чтобы она соответствовала программным требованиям, а не только собственным переживаниям и эмоциям учителя. Но одновременно с этим и учитывая возрастные и индивидуальные особенности класса, потому что одному классу можно конкретно вот по программе дать вот столько и еще столько, а другие дети, например, собрались там средние и ниже среднего детки, то им чуть-чуть Ясно. облегчить данный момент. Второе правило. Второе, применить измерительные критерии к написанию цели, то есть не меньше 3, там, А, ну около да, 10, да, вот так вот. Дальше, цель должна быть посильной, Так. и, ну все, в принципе, Ясно. да. Дякую. Да. Давайте паглядзіце, што я прапаноўваю. Самае важнае з прац з мэтамі. Ну, першае, трэба разумець, вы ўбачыце многае, што вы казалі там на экране. Так што я ўгадаў, што вы можете сказаць тое, што напісана вось тут і тут. А трэба настаўніку разумець, што гэта прадстаўленне ад тым выніку, да якога мы жадаем прыйсці, а не дэкларацыя аб намерах. Другое, гэта вы казалі. Гэта вы казалі. Дакладна вызначаць, чым будуць валодаць. З колькаснымі паказчыкамі, яшчэ Святлана казала. Вот, калі мэта не вельмі канкрэтна, то можна канкрэтызаваць на штубузу, або сама мэта ўжо ўключае на штубузу. Да. Мэта павінна быць дыагнастычнай. Яна павінна указваць, якія заданні мы павінны даць дзецям, каб праверыць, дасягнулі мэты ці не дасягнулі. Ну, гэта вы казалі таксама, ёсць там, правда, дасягальнасць. Это вот першае. А вот тут мы пра гэта не абмяркоўвалі за недахопу часу. На урок немагчыма вызначыць мэту выхаваўчую развіццёвую. Што тычыцца салянай кіслаты, памятаеце, па хіміі, я магу дакладна сказаць, што к заканчэнню урока дзеці будуць ведаць формулу, азначэнне, ну і гэтак далей. А што касаецца любві да радзімы, чэснасці, сумленнасці, нельга вызначыць і напрыканцы праверыць. То есть фактычна мэта ў такіх толковых школах, мэта записывается у компетентнастай модели выпускника. Там, дарэчы, і медыакампетэнцыі записываются. А еще в учебных программах пасля 15-го года уже пералічаны компетенции, на якія по классах наставник повинен працаваць. То есть мэта там, в учебной программе. А мы реально что можем зрабіць? На урок формулировать задачи. А задачи тое, что трэба зрабіць, каб дасягнуць мэты. Ну, гэта спецыяльнае пытанне, якое мы не разглядалі за недахопу часу. Ну вот, мэта. І ўзнікае пытанне, на якой мінуце пажадана, каб у дзяцей узнікла мэта. Можа быць на 15-й ці 20-й, калі пачынаем новую тэму расказваць дзецям пасля апытвання. Тогда цікавае пытанне ўзнікае. А что такое было первых 15 минут? Бесцельное времяпрепровождение. Дети сидели, не ведали навошта. И кто думал об своим, кто побочными справами займаўся. Важно, каб дети даведаліся мэту як мага раней, каб яны разумелі, што апытванне по домашнему заданию это таксама для того, каб лепш засвоіць новую тэму, паўтарыць апорныя веды. Яшчэ, калегі, тут не заўсёды трэба арганізоўваць сумесную пастаноўку мэты, бо гэта займае часта шмат часу. Таму, калі харызматычны настаўнік, вот такі, як вы, аўтарытэтны, то ён просто напіша на дошцы ці на экране: «Вось, дзеці, ваша мэта». І там написано: «Я змагу» ад першай асобы, ці вы зможаце, вы будете уметь, вы будете ведаць. І ці раздаць дзецям на паперках на мэту. Не абавязкова вырощваць мэту разам. Бывае, калі мэта згодна. Бывае, калі дзеці самі скажуць мэту. Сёння тэма Германія. Я пытаюсь у дзецей, як вы даведаеце к заканчэнню урока, што вы гэту тэму засвоілі. Дзеці будуць казаць, калі мы ведаем прыродныя умовы, геаграфічнае становішча, я пішу на дошцы, сталіцу. Дзеці сказалі сваю мэту. А адкуль яны ведаюць? Бо вывучалі Польшу, усе краіны по аднаму алгарытму вывучаюцца. А то же самое по хіміі, усе кіслоты по аднаму алгарытму. То же самое по матэматыцы, усе функцыі по аднаму алгарытму. Дзеці, знаючы
Мэту, конечно. Тему могут сказать и мэту. Вот там в одной из аудиторий проводить майстар-класс Сухова Галина Анатольевна. Так я пагажаюсь з ёй, калі яна говорить, что детям, может быть, не так важно сдать, ведать тему урока. Значно больше важно, как дети ведали свою мэту на 45 минут. Это вот я сказал. Это я сказал. Это я так само уже проговорил. И вот это я так само расповедал. Зразумело, так? Артем, кому потребуется презентацию, могут взять, так? Дякую. Выходны з урока контроль пожадана, каб быў. Можа, не заўсёды атрымаецца, часу можа не хапіць, але да гэтага імкнуцца надо. Калісьці я чуў, адзін расійскі палітык сказаў, усю гарэлку не выпіш, да гэтага імкнуцца патрэбна. Тут важна, каб на выхадзе у дзяцей была магчымасць убачыць, як ці дасягнулі мэты. Калі не дасягнулі, карэкцыя. Калі хто не дасягнуў, то карэкцыя. І апошняе, домашнее задание повинно фокусироваться на выніках выходной диагностики. Я и на конкурсе наставник года 14 уроков поглядел, был у номинации физика, математика, информатика, я был старшиней жюри. Вот. Бывали такие уроки, когда наставник у середине урока ці наприкінці проводит диагностику, да нейкие диагностичные задания. И разные выніки. Нехто володал материалом, нехто не, а наступству рашений відповідних з боку наставника нема. Разумеете, а навошта диагностика? Треба проверили, высветлили, что нечто не так. И тут же отповедная коррекційная праца з той частку детей, якая не засвоила. А навошта только час тратить диагностику ажыццяўляць? Да. Ну, конечно, тому, кто паспяховы, тому радостно, что все я зрабіў. Это, конечно, так само некоторое значение мае. Что зачапило, поговорим при конце. Я там ключевое питание поставил. Про мэты. Это галоўны компонент урока ці не? Мы звернемся. Чаму про актыўную ацэнку сёння? 3 прычыны сведчання беларускіх настаўнікаў. Сапраўды, многія настаўнікі гавораць, што калі б такі, я чуў сам, калі б не актыўная ацэнка, я б сышла са школы. Бо проста немагчыма было ад гэтага прэсінгу, ад бацькоў, настаўнікаў, ад бацькоў, дзяцей, адміністрацыі. І тут я ўбачыла новыя магчымасці. Настаўніца з Пінска мне напісала, яна пачула ад сваіх дзяцей, якія ёй сказалі, нарэшце мы вас полюбілі. У яе не было контакта з дзецьмі, а тут, калі яна стала прымяняць актыўную ацэнку. Адна настаўніца распавядала, што на 8 сакавіка, на дзень жанчын, дарэчы, віншую вас днём маці сёння, вялікае свята, так вот, яна сказала, што я больш з усіх настаўнікаў настаўніц нашай школы атрымала кветачак і шакаладак. Так яе любяць дзеці, потому что актыўная ацэнка робіць іншую атмасферу. Шон Хэці, вы ведаеце, паказаў, што это найлепшая тэхналогія. Паглядзіце, актыўная ацэнка мае самы высокі памер поспеху у параўнанні з іншымі. Узаемное навучанне, зваротная сувязь. Вот. Ну и тыя дзеці тых краін, дзе настаўнікі якіх прымяняюць актыўную ацэнку, больш паспяховыя. У 2012 годзе Польша ўвайшла ў 5 лепшых краін Еўропы па выніках PISA. Я пытаўся у настаўнікаў польскіх, як гэта вам удалося. Так яны казалі, калі мы сталі прымяняць актыўную ацэнку, то сітуацыя значна палепшылася. Ну, что такое актыўная ацэнка? У этой аудитории люди досведченные. Может, кто не ведает, так поглядите. Яко бацькі. Ну, особная тема. О, а что зникло? Ну, не зникло, зникло. Еще 3 минуты мы скончим эту справу. Ага. Да, вот теперь переводите на где-то там напрыканцы. Так. Ну ладно, я сам прогоню. Вот мы гэтыя пытанні з вами абмеркавалі, і
І цяпер, памятаеце, мы гэтым займаліся. Да рэчы, чаму гэта добрыя спосабы? Па-першае, таму што, калі я так напишу, я настаўнік, так напишу мэту урока, то я думаю не аб тым, што я буду на уроку рабіць, а што павінны рабіць дзеці, каб на канцы урока гэтым валодаць. Па-другое, я хочу сказаць, чым бліжэй да таго, што вы бачыце на экране, пісалі настаўнікі ў сваіх планах уроках, настаўнікі, які удзельнічаюць у розных конкурсах. Ноутбук для актыўнага настаўніка, такі конкурс быў, адкрыты урок настаўніцкай газеце, яшчэ конкурс настаўнік года Беларусі. Чым бліжэй да таго, што тут напісана на экране, тым настаўнікі вышэй аказваліся на п'едэстале. І я хочу сказаць, што я маю зваротную сувязь ад намеснікаў дырэктароў, якія ў нас вучацца. То я бачу сведчанне таго, што яны гэта ўжо прынялі і вучаць гэтаму сваіх настаўнікаў. То есть пазітыўная дынаміка ў гэтым сэнсе ёсць. Мы гэта ўжо рабілі, і тут мэты ад правілы. Вы ведаеце, яны супадаюць у многім тым, што вы напісалі. Проста часу было малавата, вы напісалі больш. Але я хацеў сказаць, што калі валодаеш гэтым правілам, гэтым майстэрствам, то будзеш больш паспяховым настаўнікам. Это мы абмеркавалі, і потым 3 прычыны. І гэта я сказаў, дзе чытаць па актыўную ацэнку, хто яшчэ не ведае. Настаўніцкая газета суправаджала наш праект па дыстанцыйнаму навучанню. Тут настаўніцкія і мае публікацыі. Вы гэта ведаеце. Гэту кнігу «Каго няма», класная кніжка, яе запампуйце з гэтага сайта. Яшчэ адна моя кніга. І яшчэ гэта кніга, якая ёсць цяпер у продажы, тут у прыватнасці адна з глаў, прысвечана актыўнай ацэнцы. Магчыма, вы яе бачылі. Я вяртаюся да гэтага пытання, паглядзіце. Вось мэта. Это урок. Урок можна паставіць такім чынам. Так паглядзіце, якім змест урока залежыць ад мэты. Мы выбіраем метады і сродкі такія, каб дасягнуць мэты. Калі вучні валодаюць мэтай. Это самый галоўны кампанент, на мой погляд, урока, сістэмаўтвараючы яго называюць. І таму так важна валодаць гэтым майстэрствам, нефармальна адносіцца да вызначэння мэт. І я вас запрашаю на свае аўтарскія курсы. Я курсы гэты буду праводзіць у 29-й раз. У лесе, у палатках. Со мной не в одной, а усяго найлепшого. Приємно було з вами працювати разом. Дякую. А як